Я лечу от Бога, радость вам принес, что темной радуйся Христос. Скорей поспешайте, младенца, вітайте нового рожденого. Сёння этнаграфічны клуб «Кола» бадай што адзін у раёне падтрымлівае і адраджае старажытныя забытыя калядныя традыцыі. Пацешыць гаспадароў святочнымі песнямі і жартамі, сабраць мяхі пачастункаў. Гэтым вечарам ражаныя прыехалі ў вёску Тюрлі. Мы уже калядуем з 2016 года, і першы раз нам паказаў, як калядаваць такі чалавек, як Тимофей Кудович. Пасля таго у нас утварыўся не толькі абрад калядавання адбыўся, але і сам наш клуб, таму для нас каляды гэта знакавы такі абрад. І, канешне, кожны год мы імкнёмся яго падтрымліваць. Чаму? Таму што гэта з аднаго боку архаічнасць такая вось у гэтым традыцыя адчуваецца, а з другого боку это магчымасць павіншаваць людзей са святамі, ды ў такой яшчэ форме аўтэнтычнай, такой, якой захоплівае дух. Добры вечар, шчодры вечар. Калядоўшчыкі ведаюць, як падчас калядных забаў наваражыць лепшай долі для гаспадароў. 7 чалавек у якасці тыповых герояў: мядзведь, зурканоша, механоша, нячыстая сіла. Галоўнае сярод іх каза, што сімвалізуе сыходзячы і Новы год. Прадстаўленне традыцыйнае. Славянскіх часоў ставілі яго на беларускіх землях, але калектыў дадаў і сучасных персанажаў. Не ходи, коза, укропом села, а укропом села гарныя страці. Я калядую з клубам «Кола» першы год. Сёння я ў вобразе доктара. Пасля таго, як каза танчыць, падае, з'яўляецца доктар, які аглядвае казу, ставіць дыягназ і дапамагае, падказвае, што трэба, каб каза устала. Даць казе сала, на спінку мандарынку, на ражок піражок. Люблю калядаваць, таму што я просто набіраюся энергіі ад таго, што я нясу добро людзям, і я адчуваю, што тое добро, тую добразычлівасць, якую я праз абрад перадаю людзям, яна вяртаецца мне такой творчай энергіі. Біблейская зорачка, это новая сонца, гэта зорка воссіяла, гэта яна сведчыла аб нараджэнні пана Езуса, і мне падабаецца менавіта быць зоркай, а не казой там ці кім-нибудь яшчэ. Гаспадыня гасцей прымае з усмешкай. Расказвае, калядоўшчыкі завіталі да яе ўпершыню. Шкадуе толькі, што муж на працы і не ўбачыў вясёлую кампанію. У маладосці мы ходили по каляде. У нас нават ёсць здымкі, дзе мы ходили по каляде. Мы ходили, не толькі я ходила, ходил мой муж, мы соседи наших до гэтага прызручили. На двары калядоўшчыкі заходзяць з песнямі, жартамі, танцамі і прыпеўкамі. Каза і мядзведь у валасатых кажухах, якія сімвалізуюць багацце і грошы. Панавале говомная жана, Бог яму давомнаю жану. І далей па тэксту, што яна закупіла ажно 3 горады. І як яна развівала гэтыя гарады, такая вось трошкі гіпербалізацыя, яна славіла яшчэ больш гаспадароў і, канешне, заставляла пасміхнуцца і гаспадара, і яго жонку, што яго такая файная жонка. І ввогуле калядоўшчыкі заўсёды праслаўлялі кожнага члена сям'і. Чым лепш гаспадары прымуць ражаных гасцей, тым больш ладны і прадуктыўны акажацца год. Такое павер'е. Жартоўныя сцэнкі не проста забава, яны маюць сакральнае значэнне, як знак таго, што хата будзе працвітаць. У ёй запануе дабрабыт, мір і шчасце, а гаспадароў чакаюць доўгія гады жыцця. Ёя сям'е, многая лета, ёя сям'е, многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, многая. Ввогуле, то на вёсцы людзі крыўдзіліся і даганялі калядоўшчыкаў па вуліцы, калі яны не заходзілі ў іх хату. І калі хату абмінулі, то нешта не тое. Можа быць, гаспадары кагосьці пакрыўдзілі. І гэта было нядобра. Так жа ж нядобра было, калі калядоўшчыкам не адчынялі хату. Калі под вакном спявалі, гаспадары, напрыклад, падсвецяць, паглядзяць, што это калядоўшчыкі, не адкрыюць хату, то лічылася, што ў іх хату не войдзе багацце, шчасце і, ва ўсякім разе, не прыбудзе яго яшчэ больш.
Прыйшла каляда, радасць прынясла. Зернем калядоўшчыкі сыпаюць пакоі ганак. Гэта таксама для здабытку. Па традыцыі за пажаданні добрыя словы гаспадары дорваюць гасцей пачастункамі, а затым развітваюцца. До наступнага года. Будьте здоровые, крыжики боровые, счастья и доли, а бяды ніколі. Майте торбу грошей, живите в роскоши! Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.